Педагагічныя спецыяльнасці становяцца больш запатрабаванымі. Так, у Купалаўскім універсітэце адзначаюць, што набор на педагагічны факультэт сёлета хоць і нязначна, але павялічыўся. А выпускнікі 5 класаў з высокімі адзнакамі ў атэстаце упершыню залічаліся ў ВНУ без экзаменаў па выніках гутаркі з прыёмнай камісіяй. Да слова, педагагічны профіль у апошніх класах сярэдніх школ – гэта новаўвядзенне, прызванае павысіць прэстыж прафесіі. Таціна Бараноўская падрабязней аб росце папулярнасці. Распачынаць падрыхтоўку матываваных педагогаў неабходна яшчэ са школьнай лаўкі. Так у свой час вырашылі ў міністэрстве, і па ўсёй краіне з'явіліся профільныя педагагічныя класы. Факультатыўныя заняткі з псіхолагамі і настаўнікамі праводзяцца для тых старэйшых вучняў, якія задумваюцца над тым, каб прысвяціць сваю будучыню педагагічнай прафесіі. 2 часа в неделю. Первый час мы с психологом занимаемся, там больше психологическая направленность. А второй час мы занимаемся с обычным учителем, ну и там уже больше педагогическое. Факультатив очень хороший, на самом деле узнала на нем многое, чего не знала раньше. Ну и благодаря этому факультативу потом будет возможность поступить на педагогическую специальность, как я и хочу. Ангелина, старшакласніца з Ваўкавыска, плануе стаць педагогам-філолагам. Падчас восеньскіх канікул яна вырашыла паўдзельнічаць у профільным лагеры, каб даведацца больш пра ўмовы паступлення і будучую спецыяльнасць. Да слова, такі лагер педагогамі з Ваўкавыска і універсітэтам арганізоўваецца ўжо ў 3-ці раз, і заўсёды ёсць немало жадаючых паўдзельнічаць. Мне кажется, что итог есть, потому что у нас уже конкурс в этот лагерь, а у нас только 20 человек мы набираем. Вот. И сейчас 11-классники рассказывали 10-классникам, и поэтому мы привезли уже более юных представителей нашей школы. Як показывая практика, подобные сустрэчы сегодняшних и будущих студентов – лепшая форма профориентационной работы. Найважнейший выбор у жыцці школьникам помогают зарабить те, кто разумеет их лепш за усіх першакурсники. Так как я училась в педагогическом классе, я имела небольшой опыт работы с детьми в роли учителя. Эта профессия меня заинтересовала, так как она не однообразная, поколение детей сменяются, и каждая отличается друг от друга, имеет свои отличительные свойства. Я считаю, что профессия педагога полностью мне подходит, и я себя даже не вижу в другой профессии. Таціна Глебік – одна з 4 студентаў, якія поступили сёлета на педагагічны факультет без экзаменаў па выніках размовы з прадстаўнікамі прыёмнай камісіі. Фактычна, у ВНУ яна прыйшла з пэўнай базы. Факультатыўныя заняткі ў школе дапамаглі засвоіць ёй азы педагогікі і псіхалогіі, а таксама стварыць неабходную матывацыю для далейшай вучобы. Имея опыт вот в этом году приема по собеседованию учеников педагогических классов, мы видели, какие портфолио они собирают, как у них организована работа в педагогическом классе. И они уже приходят людьми, умеющими работать с детьми, умеющими проводить различные мероприятия. И, конечно, этому их учит педагогический класс. И вот этот профиль, наверное, необходим и востребован сегодня. Да слова, сёлета набор на педфакультет Купалаўскага склаў 100 чалавек. Пры гэтым адзначаецца тэндэнцыя, што педагагічныя спецыяльнасці ўсё часцей выбіраюць для атрымання другой вышэйшай адукацыі. Вучыцца на настаўнікаў да нас прыязджаюць таксама і з-за мяжы. Такім чынам, асноўная ідэя – заахвоціць стаць педагогам сапраўды матываваных абітурыентаў ўжо сёння пачынае набываць рэальнае ўвасабленне.